Калі саспявала збожжа, жыта, ячмень ці пшаніца, то рабілі першы абрад жніва, гэта зажынкі. Жніво гэта жаночая праца, то зажынкі праводзіла найстарэйшая жанчына роду, заснавальніца, захавальніца роду. І яна прыходзіла ў поле з хлебам, соллю і з грамнічнаю свечкаю. Першы зжаты сноп заносілі ў хату і ставілі пад абразы. Там ён стаяў ажно да канца жніва. Потым яго малацілі асобна, і гэтыя зярняты захоўвалі ўсю зіму. Вясною дадавалі іх у насенне, каб пасеяць. А салому ад гэтага першага снапа таксама не выкідалі. Яе давалі жывёлам, дадавалі ў корм, каб яна не хварэла. Канешне, на зажынкі спявалі і зажыначныя абрадавыя песні. І калі вы ўзгадаеце, што за песні былі ў вашых вёсках, то напішыце ў каментарах, буду вельмі радая.